Вітаю вас, шановне господарство. Гэта клуб Хельсінг і я, яго кіраўнік Вейсаў Одісаў. Хочу прапанаваць вашай увазе каротенькае відео пра тое, як можна дабрацца для пляцоўцы Курган, на якой 29 чэрвеня адбудуцца спаборніцтвы ў азертах лета 2024. Зараз мы едем з боку Менска, таму можам пабачыць курган славы, каля которого знаходзіцца наша пляцоўка. Але асноўны арыентыр будзе мост праз трасу. І яшчэ АЗС Беларусь Нафта з правага боку дарогі. Едем. Ось ми під'їжджаємо, бачимо АЗС Беларусь Нафта з правого боку, і ось там далеко попереду мост. Тих, хто їде з боку Жодіна, треба буде заїхати на мост, а ми зараз повернемо у бок Беларусь Нафти. Поворачуємо. І тепер зразу наліво. Поворачуємо на мост. Тут ви бачите, що дорога уходить наліво на мост, але нам треба направо звернути у поле. Ось тут їдемо по ґрунтовій дорозі праз поле до першої ділянки. Ворота відчинені, заїжджаємо. Значить так, глядите, сябры. Ось тут знаходиться коттедж. Каля яго будзе свободное место, то можна будзе запаркавацца каля яго. Калі не, то тады едем далей на асноўную пляцоўку. Гэта вось управо поворачиваем и спускаемся с горочки. Асноўнае месца мерапрыемства будзе у нас тут. З левого боку вы бачыце антальку, ось там ёсць мангал, калі каму трэба будзе падхарчавацца. Тут будзе бочка з вадой. Ось тут асноўная пляцоўка для гасцей. Паркаваць машыны тут не атрымаецца, бо у нас будзе надта шмат. Таму поедем по той дарозе уперад на поле. Гэта я вам зараз яшчэ покажу. Ось, і там на поле будзе арганізавана паркоўка. Калі поехать по этой дорожце, мы можем приехать до вялікай парковки. Тут таксама яшчэ будзе і другі выезд по этой дорозе. Зараз, магчыма, я вам яго змагу прадэманстраваць. А паркавацца вось на гэтым поле. Это другий заезд. И ось мы бачим дорогу. Ось туди направо буде наша АЗС, на якой ми поворачували на мост. Ну, ось, каб не пропустить гэты поворот на пляцоўку.